Каля 20 одинок техники, свыше 60 выратовальников и специалистов экстренных служб. У Гомеля прошли масштабные учения по ликвидации умовного пожару. По легенде, узгорание отбылось на сцене областного драматичного театра под час спектакля. У будинку больше, как 400 человек. За ходом эвакуации и тактичных действий спецслужб сочила Евгения Кухаронок. На гэты раз выратавальнікам паставілі задачу даволі складаную – змагацца з агнём на цяжкадаступнай тэатральнай сцэне. Да таго ж, у небяспецы сотні гледачоў, акцёры і іншыя супрацоўнікі тэатра. У першыя секунды набіраюцца тры запаветныя лічбы – 112. На сувязі – выратавальнікі. Разам з выклікам МНС уключаюцца сістэмы апавяшчэння і пажаратушэння. Адміністрацыя тэатра арганізуе эвакуацыю людзей. На месца здарэння прыбываюць аўтамабілі пажарнай службы. Увогуле будзе задзейнічана 16 адзінак тэхнікі, уключаючы і аўтацыстэрны, пад'ёмнікі, спецыяльныя сродкі выратавання з вышыні. На место прибываюць і спецыялісты беларускага таварыства Чырвонага крыжа. Аб іх узаемадзеянні з выратавальнікамі падпісана спецыяльнае пагадненне. Дапамога аказваецца адпаведна алгарытму дзеянняў. У нас создан отряд быстрого реагирования на чрезвычайные ситуации Красного Креста. И совместно с МЧС сегодня мы отработали оказание первой помощи пострадавшим, оказание психосоциальной поддержки, восстановление семейных связей. То есть мы переписали данные, уточнили, кому надо связаться с родственниками, ну и немножко помогли. На место здарэння таксама выязджаюць медыкі, праваахоўнікі, спецыялісты аварыйных службаў, газа і электрычных сетак. Па прыбыцці яны звяртаюцца ў аператыўны штаб, каб азнаёміцца з тактыкай дзеянняў і аказаць дапамогу ў ліквідацыі небяспекі. Адпаведна легендзе, у зоне паражэння аказаліся 10 чалавек. Гэта умоўныя пацярпелыя. Іх удалося знайсці ў задымленай зале і выратаваць. Па аканчэнню даных вучэнняў былі падведзены ітогі. Рассмотрены те недостатки, которые имели место, обсуждены для того, чтобы в последующем и в учениях, и, не дай бог, если будет реальная ситуация, никаких недостатков не было. Поэтому оценка по данным учениям удовлетворительная, положительная. Все силы взаимодействия показали, что на сегодняшний день государственная система предупреждения и ликвидации чрезвычайной ситуации в нашем областном центре имеет полное взаимодействие для ликвидации вот порядка таких вот чрезвычайных ситуаций в зданиях с массовым пребыванием людей. В учениях были задействованы 7 подразделений МНС Гомеля, 47 человек особистого состава выратовальников, плюс специалисты 5 служб взаимодействия. Евгения Кухаронок, Игорь Марышченко, телерадио, компания «Гомель».